Вітаю, любе. Вітаю, як... А божухна, Алекс! Что такое? А, гэта Джон. Хто? Джон, мой найлепшы сябар. Гэта не твой сябар, мы жанаты ўжо 10 гадоў, я веду ўсіх тваіх сяброў. Так, бо мы пазнаёміліся учора. Учора? Ага. Соніка, здаецца, ён бяздомны. Ты запрасіў да нас бяздомнага чалавека. А, божа, што, зноў? Так, ну ён жа відавочна... На што мы глядзім? Халера, ты прывёў дадому валацугу, выводзь яго! Ён не Джоні! Куды? Ты бяздомны? Так. А, бачыш? Ясна. Ясна? Можа, у прыстаўку? Давай, у вас што? То бок ты прывёў яго, каб пагуляць у прыстаўку? Бачыш? Так, я разумею, пра што ты казаў. Вы што, мяне абмяркоўвалі? Так. Пачакай. І калі вы паспелі стаць найлепшымі сябрамі? Гэта так круто было. Я пабачыў яго учора на прыпынку ў байцы з надпісам «ЕПАМ». Ну і... Ты працаваў у ЕПАМе? А што здарылася? Не, я там не працаваў. Проста літары знаёмыя. Чаго? Ну так, на маёй байцы было напісана «ЕПАМ». Ён падышоў і сказаў, што таксама ведае літары Е, П, А і М. Ну і ўсё, і закруцілася. Мы абодва адчулі сувязь, і як шмат паміж намі агульнага. Мы абодва ведаем гэтыя літары, і так мы сталі сябрамі. То бок ты кажаш, што вы сталі сябрамі толькі праз тое, што вы абодва ведаеце літары Е, П, А і М? А яшчэ ён ведае Б. Так, Б таксама. А, ну цяпер усё стало ясна. У маім доме жабрак, які таксама ведае літару Б. Гэй, Джоні, які твой любімы колер? Ну, ружовы. Ей. О, я таксама ведаю ружовы, давай сябраваць. Яно так... Любе, яно так не працуе. У сэнсе, тая ж самая логіка. Блін, ну не ведаю, хлопцам лёгка пасябраваць. Можа, гэта толькі наша фішка. Слухай, мы з Джонам крыху патусуемся. Можа, запросіш тады сваю сяброўку, як там яе, Джесіка? Запрасі яе. Мы больш не размаўляем. Што, чаму? Ну, па-першае, яна мандося. А, вау, а што яна ўчыніла? Што ўчыніла? Ну... Учора ўвечары яна была мне вельмі патрэбная. Таму я напісала ёй о палове на 12, і яна мне не адказала. Ясно. А раніцай яна адказала? Так, але было ўжо запозна, яе для мяне не існуе. Хіба я не маю рацыі? Так, твоя праўда. Вось жаляр, вам не так шкада. І як доўга вы былі сяброўкамі? 37 гадоў. 37? Яна моя сястра. Ну, была ёй. Яе больш для мяне не існуе. Окей... Я і гэтыя літары ведаю. Бросуры, чаму мы раней не сустрэліся? Ты каб вы...